Добрый вечер, девчонки и хлопчики. И со святом усіх, Грмал. Не подумайте, сябры, что я пропустила Новый год и віншую вас з тым, што ўжо адбылося. Сёння я прымаю віншаванне з іншым святам, таму і стол накрыла. Ды яшчэ і розныя сюрпрызы падрыхтавала. Грмал. Яначка ідзе. У нас у каціных вельмі востры слых, таму я пачула яе першай. Усё, сябры, я хаваюся. Сюрпрызы пачынаюцца. Толькі не расказвайце, калі ласка, Яне, што бачылі мяне. Ой, прывітанне, сябры. Ой, а хто гэта ў нас стол так цудоўна накрыў? Можа, Надзейка вырашыла нам свята падоўжыць і зрабіла такі прыемны сюрпрыз? А дзе яна сама? Надзейка! Надзейка, ау! Я, усіх вітаю я. Ой, добрый вечер, Коска. Я чула, ты клікала Надзейку, Яначка. Але яна так за Новы год стамілася, што вырашыла паляцець да свайго сябра Карлсана крыху адпачыць. А яна абяцала вярнуцца заўтра. Можа, я чым дапамагу? Калі Надзейкі няма, хто так прыгожа стол накрыў? Ой, я думала, гэта ты. Ты ж у нас таксама гаспадынька. Я гэтага не рабіла. О, тады можа... О, Коска, ты чула? Што чула? Здаецца, у нас у пакоі хтосьці мяўкае. Не, Яначка, у нас няма каму мяўкаць. Табе падалося. О, і зараз скажаш, Коска, што мне падалося? Не, Яначка, зараз і я дакладна чула мяўканне. Дык што, атрымліваецца, да нас у госці коцік завітаў? Атрымліваецца так? Кіс-кіс-кіс-кіс-кіс, маленечкі, хадзі сюды. Кіс-кіс-кіс-кіс. Ой, Не выходзь. бедненькі, ён, напэўна, напалохаўся і схаваўся. Коска, давай шукаем коціка. Ой, ён жа, думаю, яшчэ і галодны. Кіс-кіс-кіс-кіс-кіс. Кіс-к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 іс. Кіс-кіс-кіс-кіс-кіс-кіс. Кіс-кіс-кіс-кіс-кіс, маленечкі. Грмал. Пакуль усё ідзе. Оп. Выдатна. Мой сюрпрыз атрымліваецца. Сябры, вы ж памятаеце, што мяне не бачылі. Кіс-кіс-кіс-кіс-кіс-кіс-кіс. Кіс-кіс-кіс-кіс-кіс-кіс-кіс. Ой, Яначка, а давай посядзім і крыху адпачнём, а? А то я так стамілася коціка шукаць. Добра, пасядзі, Коска, толькі нядоўга, бо трэба працягваць пошукі. Яначка, а што гэта за запіска ў нас на стале з'явілася? Раней яе не было. Хтосьці запрашае нас частавацца. Ой, чуеш, Яначка, гэта наш нябачны госць. Я ўсё зразумела. Коцік нам і стол накрыў. Думаеш? Упэўнена. Цікава. Ну, калі запрашаюць, давай частавацца. Мяу-мяу-мяу. Частуйцеся, не хвалюйцеся, загадкі адгадваць рыхтуйцеся. Коска, а гэта хто гаворыць? Ну як хто? Гэта наш нябачны сябар коцік, які вырашыў з намі пагуляць. Дык што, Коска, будзем загадкі адгадваць? А чаму не? Я люблю загадкі. І я люблю. А яшчэ давай у гледачоў дапамогі папросім. Сябры, калі ласка, слухайце уважліва загадкі і адгадвайце разам з намі. Вы гатовыя, сябры? Пачынаю я тады. Гатовыя. Слухаем уважліва. Белая грудка, белыя лапкі. Хтосьці маленькі гуляе ў загадкі. Ну, белыя грудка і лапкі могуць быць много у каго. Тады слухаем далей. Паважаны нябачны сябар, працягвайце загадку. Хто
Хто розмотав для в'язання клубки і повострив об диван кіптюрки? Здається, я починаю здогадуватися, хто може так сваволить. Але загадка така цудовна, хочеться дослухати. Тады давай попросім нашага нябачнага гостя працягваць. Хто на фіранцы тут сёння катаўся? З мамінай вазай бясстрашна гуляўся. Усё, зараз я дакладна ведаю, пра каго ідзе размова. Можна адказаць? Яначка, а давай адкажам разам з гледачамі. Ой, як там было спачатку? Белая грудка, белые лапки. Котик маленький, гуляю ў загадкі. Як прыемна пагулялі і загадку адгадалі. Дякуй, наш нябачны гость. І за накрытый стол, і за цікавую гульню. А зараз нашаму нябачнаму гостю, дакладней госці, самы час паказацца. Ой, сапраўды, пакажыся, калі ласка. Мы так хочам з табой пазнаёміцца. А мне здаецца, мы ўжо даўно і добра знаёмыя. Добрый вечар, Румал. Як спадабаўся вам мой сюрпрыз? Прывітанне, Рысечка. Цудоўны сюрпрыз, дзякуй. І ты, Рысечка, такая прыгожая. Вырашыла працягнуць адзначаць Новы год? Ты, Яночка, амаль здагадалася. Сёння я сапраўды адзначаю Новы год. Толькі незвычайны. А які? Сёння пачаўся новы мяу-год ва ўсіх кацінах. Мяу-год? Менавіта. Сёння з Новым годам можна павіншаваць і мяне, і ўсіх вялікіх і маленькіх, пухнатых і грацыёзных, жартаўлівых і сур'ёзных коцікаў, якіх вы, сябры, ведаеце. Ой, з задавальненнем віншуем і цябе, Рыся. І вы, сябры, віншуйце сваіх коцікаў і частуйце іх чым-небудзь смачным. Да і вы частуйцеся, сябры. Я ж старалася, стол накрывала. А давайте разам частавацца і мульцік глядзець. З задавальненнем. Рмал. Так. Дзякуй, Рыся, за цудоўны вечар. Усіх кацінах яшчэ раз віншуем з новым мяу-годам. А зараз, маленькія, час мыць тварыкі, чысціць зубкі. І бегчы ў ложачкі на мяккія падушачкі, пад цёплыя коўдрачкі. Усім прыгожа, Святочных і пухнатых сноў, Рмал. Дабранач, дзяўчынкі і хлопчыкі. Теплый день отплывая за облаки, синий тень, сонный тень отползая в далекий, с белой зайки все в леске, смолкли птушек голосы, и буслы гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вошеняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вошеняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки, гули все, каски все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, воченяты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай.